Маленькай Сафіі 1,5 года. Яна актыўная і дапытлівая дзяўчынка. Быць мамай маленькай дачушкі, кажа Вікторыя Філіповіч, прыемна і адказна. Мамой быть сложно, но это очень хорошо, благородно. Ну, на первое время, может быть, где-то, ну, вот еще раз повторюсь, было сложно, но сейчас я очень счастлива и хочу еще много детей. Сказаць дзякуй незвычайным спосабам вырашылі валанцёры, прадстаўнікі беларускага грамадскага аб'яднання дэмаграфічнай бяспекі. Яны запрасілі жанчын, якія выхоўваюць дзетак самі, шматдзетных і маладых мам, бацькоў, апынуўшыхся ў цяжкім жыццёвым становішчы, і падарылі ім камплекты дзіцячай бялізны. В этот день мы хотим подчеркнуть особый статус женщин-матерей. Вообще День матери отвечает самым высоким традициям отношения общества к матери, объединяет людей на идею добра, любви, тепла. И в этот день каждый хочет добрым своим делом сказать спасибо самому близкому, родному человеку, матери. Спасибо за жизнь. Быть мамой – это всю себя посвящать полностью детям. Это очень ответственно, и это труд. Безусловно, это труд. Нужно вкладывать себя на 100%, если мы хотим видеть своих детей порядочными, добрыми, воспитанными, любимыми и умеющими любить. У меня дочь, ей 2 года, сын, которому 5 месяцев. Я безумно рада, что они у меня есть. Подарки получать всегда приятно, особенно в такой день, предпраздничный, в преддверии Дня матери. Это очень приятно. Большое спасибо за проведение таких акций. Валанцёры кажуць, акцыю «Дзякуй за жыццё» плануюць зрабіць традыцыйнай і паўтарыць напярэдадні каляд. У гандлёвым цэнтры працуе дабрачынны кірмаш майстроў. Кожны можа прыйсці і выбраць падарунак для сваіх блізкіх. Лялькі-тыльды, упрыгожванні і розныя цікавыя работы брэсцкіх майстрых. Усе за сімвалічную плату, якую пакупнік выбірае сам. Усе атрыманыя грошы ідуць на арганізацыю дзіцячых дабрачынных акцый і святочных імпрэз. Еўгенія Мароз, Роман Філюціш, тэлерадыёкампанія «Брэст».